Камітэт дзяржаўнай маёмасці гомельскага аблвыканкаму прапануе ўзяць у арэнду ці набыць ва ўласную маёмасць каля 50 аб'ектаў. Пры гэтым размова ідзе як аб невялікіх складскіх памяшканнях, так і шматпавярховых санаторыях. Нашы корэспандэнты пацікавіліся, што можа зацікавіць інвестараў. Былы санаторый «Літейшык» на продаж будзе выстаўлены ў бліжэйшы час. Зараз праводзіцца яго рыначная ацэнка, пасля чаго будзе названа прапануемая цана. Пры гэтым уласнік аб'екта не выключае, што падчас таргоў яна будзе зніжацца. Санаторый пабудавалі ў 1974-м, калі праблем з наяўнасцю сродкаў не было. Уласная кацельная, дзве артэзіянскія свідравіны і столькі ж трансфарматарных падстанцый. Кажуць, што планавалі нават здабываць уласную мінеральную ваду і нават прабурылі свідравіну на глыбіню амаль у 1,5 кіламетра. Але потым ад гэтай ідэі адмовіліся. Эксплуатацыю санаторыя спынілі амаль 5 гадоў таму, але кожную зіму абавязкова ўключаюць ацяпленне. Апрача таго, нічога не пабурылі і ўнутры. Нават каляровыя вітражы захаваліся. Што тычыцца магчымага прызначэння, то тут можна размясціць медыцынскі цэнтр ці дом састарэлых. У настоящее время открытыми акционерными обществами с долей государства в уставных фондов предлагается для продажи или аренды более 50 объектов площадью от нескольких сотен до 1000 квадратных метров. По своему функциональному назначению объекты очень различны. Это и административные, производственные здания, это складские помещения, оздоровительные лагеря, а также объекты социальной направленности. Сёння новага ўласніка можа знайсці любы аб'ект. На гомельскім заводзе «Крышталь», напрыклад, прадалі адміністрацыйны будынак, вытворчыя і складскія памяшканні і нават прахадную. Іншая справа, што ў так званым замарожаным стане некаторыя з іх знаходзіліся па некалькі гадоў, і толькі з пачаткам актыўнага жыллёвага будаўніцтва ў іх пачалі адкрываць аб'екты сацыяльнай накіраванасці. У абласным камітэце дзяржаўнай маёмасці кажуць, што сёння прыватны бізнес увогуле больш арыентаваны на развіццё сферу гандлю і бытавога абслугоўвання. Новыя вытворчасці адкрываюцца не так актыўна, прычым і ў гэтым выпадку размова ідзе аб невялікіх суб'ектах гаспадарання. Прадпрымальская актыўнасць на сённяшні дзень ідёт вот в сферу абслугоўвання, торговлі, хаця крупныя производственныя площадкі і площадзі, наверное, они ёсць, мы можам іх тоже найти. І главное, чтобы, как говорится, был инвестор, который готов был прийти и вкладывать свои деньги в бизнес и в производство. Объекты на самом деле найти можно. Алексей Сенцюров, Миколай Скинтиян, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».